Гарэла ў гэтыя выхадныя не толькі масленічная пудзіла. Па інфармацыі абласнога ўправлення МНС у вобласці адбыліся 7 пажараў. Агонь пашкодзіў некалькі будынкаў і легкавы аўтамабіль. У паставах ратаўнікі выратавалі з інтэрната 12 чалавек, сярод іх 4 дзяцей. Адзін пацярпелы пасля агляду медыкаў аказаўся ў бальніцы. Па папярэдняй версіі прычынай узгарання стала неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. Основными причинами пожаров остаются неосторожное обращение с огнем, в том числе при курении, нарушение правил эксплуатации печного отопления, а также электросетей и электрооборудования. Чтобы избежать пожаров в своем жилье, а также хозяйственных постройках, нужно привести в соответствие печное отопление, устранить трещины, вкладки, не допускать складирования горючих материалов на поверхности печей, предусмотреть предтопочный лист и ежегодно проводить осмотр и обслуживание дымохода в пределах чердачного помещения. Спасатели также призывают граждан отказаться от привычки курить в местах для отдыха. Именно по этой причине происходит большинство пожаров с гибелью и травмированием людей. С пачатку года ў Віцебскай вобласці адзначаецца рост пажараў. Іх адбылося звыш 200. У агні загінулі 29 чалавек. Ратаўнікі працягваюць прафілактычную работу з насельніцтвам. Асноўная задача – павысіць узровень бяспекі і знізіць рызыку гібелі людзей.